Ён заўсёды быў вельмі простым, і бацькі мае простыя, і ніколі не лічыліся, што ён які-то вялікі. Просты, шчыры, добры. Для родных беларускага паэта Міхася Рудкоўскага ён быў, застаецца перш за ўсё любімым братам і дзядзькам, а ўжо пасля знакамітым літаратарам. Ён радзіўся ў сялянскай сям'і, вось у гэтай самай хаце, дзе сёння працягвае жыць яго сястра Лідзія Міхлюк, Лёдзя, як сам паэт яе называў. Мог застацца звычайным вясковым настаўнікам, але вырашыў прысвяціць жыццё стварэнню паэтычных вобразаў. У выніку стаў адным з знакамітых паэтаў свайго часу, чые вершы і дагэтуль не губляюць актуальнасці. Таленавіты ён паэтам быў. Таленавітым. Многа часу работаў яго забірала. Спачатку ён жа быў настаўнікам, потом у сялянскай праўдзе раённай газеце працаваў. А пасля яго заўважылі, як арганізоўвалася студыя тэлебачання Брэсцкая абласная. Яго туды парэкамендаваў Праскураў Васіль Фёдарович, рэдактар газеты раённай, што ёсць у нас такі таленавіты супрацоўнік. У выніку працы на тэлебачанні адначасова на паэтычнай ніве Міхась Рудкоўскі стварыў шэраг дакументальных фільмаў, літаратурных і краязнаўчых перадач і выпусціў 9 зборнікаў уласных вершаў. Лічыцца, што менавіта ён стаў першым сярод літаратараў Брэшчыны прафесійным паэтам. З боку улады рабіцца ўсё для того, каб захаваць памяць, добрую памяць. Там, у назве вуліц, напрыклад, у назве якіх-то устаноў, там, у назве памятна знакаў паставіць там дзесьці на тым месцы, дзе некалі жыў ці радзіўся, вырас чалавек. Менавіта ўласнымі намаганнямі Александра Свірыда такая мемарыяльная дошка з'явілася ў свой час на доме, дзе вырас Міхась Рудкоўскі. Адпаведным чынам была ўшанавана памяць і на магіле паэта. Яго імя насіла былая мясцовая школа, быў створаны літаратурны музей, які сёння ўзначальвае адна з пляменніц паэта. Успамінаю, як у дзяцінстве, калі дзядзька прыязджаў, вось да нас летам асабліва, і браў мяне з сабою, пайшлі Аленка грыбоў назбіраем, ці ягадак паглядзім. І мы хадзілі, я думаю, потым бачу, дзядзька садзіцца і ў блакноціку нешта піша. Я думаю, вось, прыйшлі грыбоў назбіраць, а я то баялася адысціся, яшчэ малая была ад яго. А ён сядзіць нешта, піша і піша. Потым я ўжо зразумела, што гэта дзядзька стварае свае цудоўныя творы. Именно вось на прыродзе яму добра пісалася. Я была невялікая, калі яго не стала. Хаця я ўсё добра памятаю, мне ж было амаль 13 гадоў, як было пахаванне, памятаю, колькі прыехала знакамітых літаратараў. Вядомая Ніна Загорская была, прыязджала і Віктар Гардзей, наша мясцовая, Алесь Каскоў, навогул, уся Ганцаўшчына, усе былі, рэдакцыя, усе. І я бачу, тады лятаў матылёк, яшчэ такі сіненькі матылёк лятаў. І Ніна Загорская сказала, што гэта, мабыць, душа Міхася развітваецца з намі такая светлая і чыстая. Сёлета Міхась Рудкоўскі мог адзначыць сваё 85-годдзе. Юбілей творцы стаў нагодай для правядзення мітынгу рэквіему і літаратурнай вечарыны ў ганцавіцкім кінатэатры. Акрамя родных, знаёмых і былых калег знакамітага паэта, на ёй прысутнічалі школьнікі і настаўнікі, прыхільнікі яго творчасці. Тацяна Будгусаім, Людмила Салзна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».